Прывіць любоў да радзімы і выхаваць дастойную будучыню краіны – галоўная задача педагогаў і людзей неабыякавых да лёсу падрастаючага пакалення. Выхаванцы Быцінскага дзіцячага дома наведваюць кадэцкі корпус сярэдняй школы нумар 35 горада Брэста ўжо не ў першы раз. Дети Бытинского дома ребенка прежде всего учатся детей уверенности, постоять за себя и отстоять свою точку зрения. Им интересна форма, интересны рассказы, которые рассказывают наши кадеты. Зброя, якая прымянялася ў Першай і Другой сусветных войнах, а таксама сучасныя яе ўзоры. Экспазіцыя зброі падлеткам прыйшлася даспадобы, таксама як і музей кадэтаў, арганізаваны ўласнымі сіламі навучэнцаў школы. Дарэчы, экскурсіі для наведвальнікаў праводзяць самі кадеты. Мы рады, что эти ребята приезжают за счет того, что мы можем дать им что-то от себя, что-то рассказать, провести какую-то экскурсию, рассказать про тот или иной вид вооружения. Подобные мерапрыемствы выхаванцам дзіцячага дома только на карысць. Это интерес детям. Все, кто ездит, им более интересно увидеть что-то новое. У завяршэнні сустрэчы круглы стол, на якім размова ішла аб значных гістарычных падзеях у гісторыі краіны. Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».